Хоць у нас ёсць выбар стаць людзьмі, якімі мы імкнёмся быць, няма сумневу, што наша дзяцінства ў пэўнай ступені фарміруе нас. Як мы рэагуем у розных сітуацыях і як мы выказваем сябе, нашы мадэлі паводзін, якія фарміруюцца з малога ўзросту, калі мы пачынаем вучыцца разумець нашае бліжэйшае асяроддзе. Шлюбныя і сямейныя кансультанты доктар Мілан і Кей Йоркавіч адкрылі, што ў кожнага ёсць стыль кахання, які грунтуецца на выхаванні. Стыль кахання складаецца з нашых прынцыпаў і схільнасцей у тым, як мы рэагуем на нашых партнёраў. Разумеючы, як мы кахаем, мы можам дазнацца, як стылі кахання ўплываюць на нашы стасункі. Мы пагаворым пра 5 стыляў кахання. Першы – угоднік. Угоднік часта расце ў доме з бацькамі, якія занадта ахоўваюць або злуюцца і крытыкуюць. Дзецьмі угоднікі робяць усё, што могуць, каб быць добрымі і ідэальна паводзіць сябе, каб не справакаваць негатыўную рэакцыю ад бацькоў. Дзецям-угоднікам бракуе падтрымкі. Яны трацяць увесь свой час і сілы, каб угадзіць сваім буяным бацькам. Угоднікам не падабаюцца канфлікты, і яны спыняюць рознагалоссі, часта саступаючы або хутка змірыўшыся з імі. Ім звычайна цяжка сказаць «не», і праз тое, што яны хочуць пагасіць канфлікт, яны могуць быць непраўдзівымі і хлусяць, каб пазбегнуць складаных сутычак. Калі дзеці-угоднікі становяцца дарослымі, яны вучацца чытаць настроі людзей вакол сябе, каб упэўніцца, што яны могуць задаволіць усіх. Калі угоднікі адчуваюць ціск або вераць, што яны пастаянна кагосьці падводзяць, яны могуць зрывацца і ўцякаць ад стасункаў. Угоднікі часта надрываюцца, спрабуючы быць усім для ўсіх, хоць гэта і нерэальна. І замест таго, каб сфарміраваць здаровыя межы для сябе, яны больш фокусіруюцца на патрэбах і жаданнях іншых. Каб развіць стабільныя стасункі, ім трэба быць шчырымі аб уласных пачуццях, а не спрабаваць рабіць тое, чаго ад іх чакаюць. Другі – ахвяра. Ахвяра часта расце ў хаатычным доме. Ахвяры вучацца быць згодлівымі, каб выжыць, звяртаючы на сябе менш увагі, каб заставацца па-за радарам. Каб спраўляцца са сваімі злымі гвалтоўнымі бацькамі, дзеці-ахвяры вучацца ў малым узросце хавацца і быць ціхімі. Паколькі поўная прысутнасць балючая для іх, дзеці-ахвяры часта будуюць уяўны свет у сваіх галовах, каб справіцца з небяспечнасцямі, з якімі яны сутыкаюцца штодня. У ахвяр нізкая самаацэнка і звычайна барацьба са страхам і дэпрэсіяй. Яны могуць пабрацца шлюбам з кантралёрамі, якія адлюстроўваюць паводзіны іх бацькоў. Ахвяры прыстасоўваюцца і рухаюцца па цячэнні. Яны настолькі звыклыя да хаосу ў стрэсавых сітуацыях, што калі яны адчуваюць спакой, ім ён даецца цяжка, бо яны чакаюць наступны выбух. Каб пабудаваць здаровыя стабільныя стасункі, ахвярам трэба навучыцца любіць сябе і стаяць за сябе, калі сітуацыя патрабуе гэтага, і не дазваляць партнёрам сябе аб'юзіць. Трэці – кантралёр. Кантралёр звычайна расце ў доме, дзе не адчувалася бяспецы, таму ён вучыцца клапаціцца толькі пра сябе. Яму трэба адчуваць кантроль увесь час, каб ухіліцца ад раскрыцця ўразлівасці, якую ён адчуў у дзяцінстве. Людзі з гэтым стылем кахання вераць, што ўсё кантралююць, калі могуць ухіліцца ад адчування негатыўных пачуццяў страху, прыніжэння і бездапаможнасці. Кантралёры, аднак, не асацыююць злобу з уразлівасцю, таму могуць скарыстацца ёй як зброяй, каб захаваць уладу. Кантралёры маюць жорсткія прынцыпы, але таксама могуць быць спарадычнымі і непрадказальнымі. Яны не любяць выхадзіць са сваёй зоны камфорту, бо гэта прымушае іх адчуваць слабасць і безабароннасць. Яны любяць самастойна вырашаць праблемы і скончваць справы пэўным чынам, інакш яны злуюцца. Каб сфармаваць стабільна доўгія стасункі, ім трэба навучыцца адпускаць, давяраць іншым і стрымліваць свой гнеў. Чацвёрты – нерашучы. Нерашучы часта вырастае ў непрадказальных бацькоў. У дзяцінстве нерашучыя дазналіся, што іх патрэбы не галоўныя для іх бацькоў. Без сталай увагі з боку бацькоў нерашучыя развіваюць глыбокі страх забыцця. Але калі бацькі нарэшце адчуваюць жаданне правесці час з дзецьмі, нерашучыя ўжо стомленыя і злуюцца. Калі нерашучыя становяцца дарослымі, яны спрабуюць знайсці сталую любоў, якой іх пазбавілі ў дзяцінстве. Нерашучыя ідэалізуюць стасункі, але як толькі яны адчуваюць заняпад ці расчараванне, яны становяцца прыгнечанымі і сумнеўлівымі. Яны часта адчуваюць непаразуменне і перажываюць шмат унутраных канфліктаў і эмацыянальны стрэс у стасунках. Яны могуць быць надзвычай адчувальнымі і праніклівымі, што дазваляе ім адчуваць нават найдрабнейшыя змены ў іншых і разумець, калі людзі аддаляюцца. Каб нерашучым развіць здаровыя стабільныя стасункі, ім трэба навучыцца падстрайвацца пад сябе і ўведаць кагосьці, перш чым зрабіць заўчаснае рашэнне і пацярпець ад уласных чаканняў.
Пяты тып ухільнік. Ухільнік часта расце ў менш пяшчотным доме, дзе цэняцца незалежнасць і самастойнасць. З самога дзяцінства ён вучыцца самастойна клапаціцца пра сябе і адкладваць свае пачуцці і патрэбы, бо яму трэба час, каб разабрацца з трывогай, як атрымаць ласку ад сваіх бацькоў. Ухільнікі, як правіла, любяць уласную прастору і разлічваюць на логіку і стрыманасць больш, чым на свае эмоцыі. Ім некамфортна, калі людзі вакол часта мяняюць настрой. Каб ухільнікам пабудаваць трывалыя стасункі, ім трэба навучыцца адкрывацца і шчыра выказваць свае эмоцыі. З якім стылем кахання вы сябе асацыюеце? Можаце пакінуць пра гэта каментар пад відэа.